Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-білоруську. У минулым выпуску я распавёў вам, як прайшлі паўфіналы ўсходняй канферэнцыі ў гэтым годзе. А цяпер мы крочым на захад. Ну што, пагналі? Гэтая серыя з'яўляецца паўнавартасным і вельмі яскравым увасабленнем у жыццё знакамітай фразы «Нападзенне выйграе матчы, абарона выйграе тытулы». Денвер уваходзіць у пяцёрку каманд з найлепшым рэйтынгам атакі ў гэтым сезоне. Денвер уваходзіць у пяцёрку каманд з найлепшай рэалізацыяй кідкоў з гульні ў гэтым сезоне. У складзе Денвера ёсць фенаменальны Нікола Йокіч, сёлетні MVP, які мае ў гэтым сезоне рэалізацыю кідкоў на ўзроўні блізкім да 60%. Але ж Мінесота нездарма ёсць камандай з найлепшым абаронным рэйтынгам, у складзе якой гуляюць такія зорныя і эфектыўныя в абароне вялікія, як Карл Энтоні Таунс і асабліва Руді Габер. Апошні, дарэчы, з'яўляецца найлепшым абараняючымся гульцом гэтага сезону. Ды і ўвогуле за апошнія 7 год ён атрымоўваў тытул «Містер Замок» 4 разы. Дык вось, абароне Тымбервулфс удалося такі знішчыць атаку Нагетс. У параўнанні з папярэдняй серыяй Денвер рабіў на 6 падбораў і набіраў на 11 ачкоў за гульню менш. Адсотак рэалізацыі кідкоў у Йокіча упаў амаль на 8 пунктаў. А абарона трохачковай зоны ў Мінесоты была настолькі узорнай, што рэалізацыя дальніх кідкоў у галоўнага снайпера Нагетс Майкла Портера-малодшага абвалілася больш чым на 16%. Не думайце, што гэта быў лёгкі шпацыр для Вулфс. Серыя ўсё ж такі расцягнулася на ўсе 7 матчаў. Але абарона і яшчэ раз абарона выйграла яе для Мінесоты з лікам 4-3, адправіўшы мінулагодняга чэмпіёна і ўжо трохразовага MVP рэгулярнага сезону Ніколу Йокіча падалей ад нелюбімай ім працы. Верагодна, некуды на сербскія іпадромы. Маладая і энергічная навальніца з Аклахомы сышлася ў другім паўфінале з захаду з не так даўно сфармаваным, але ўжо на дзіва грозным тэхасскім дуэтам. Трыпл-даблавым Бэтменам са Славеніі і ягоным дзівацкім, але вопытным і майстравітым Робінам. У першым матчы юнацкі запал перамог. Зорка Тандер Шэй Гілджес-Александр амаль аформіў трыпл-дабл, 29 ачкоў, 9 падбораў і 9 асістаў. У той час, як Лука не здолеў выканаць свае лідарскія абавязкі перад Мэверікс. Набраў толькі 19 ачкоў і паказаў жудасную рэалізацыю кідкоў. За 41 хвіліну на пляцоўцы патрапіў толькі 6 з 19 з гульні. У тым ліку ўсяго 1 з 8 трохачковых. Пасля гэтага ў 2 наступных гульнях Далас узяўся за розум. Павярнуўся звыклы для нас Лука. У другім матчы да трыпл-даблу яму не хапіла 3 перадач, але яшчэ адным атакуючым перадавіком у гэтых гульнях, даволі нечаканы для мяне, выступіў форвард тэхасцаў Пі-Джей Вашынгтон, які прыяднаўся да Мэўс толькі ў лютым падчас дэдлайну абменаў. Ягоныя 29 ачкоў у другой і 27 у трэцяй гульні таксама дужа моцна дапамаглі камандзе дасягнуць перамог. Лік у серыі зрабіўся 2-1 на карысць Даласа. У чацвёртым матчы Мэверікс добра правялі першую палову,
але на другую іх атакуючых моцаў ужо не хапіла. Нягледзячы на чарговы трыпл-дабл, у плане набора ачкоў Лука Дончыч у гэтым матчы зрабіў няшмат, набраў усяго 18. Не дапамог і Кайры Ірвінг. За амаль 41 хвіліну на пляцоўцы ён так і не дасягнуў двухзначнай колькасці набраных ачкоў. У ягоным актыве усяго 9. Затое Шэй набраў для Тандер 34. Больш, чым зорны дуэт Далласа разам. 2-2 ў серыі. Пяты матч Мэверікс выйгралі дзякуючы добрай гульні пад кальцом. Падбораў у Далласа было больш, чым у Аклахомы на цэлых 13. А яшчэ ікс-фактарам ізноў стаў Лука, аформіўшы трыпл-дабл, 31 ачко, 10 падбораў і 11 асістаў. А вось шосты матч – гэта той узровень напружання ў супрацьстаянні, які мы ўсе жадаем бачыць у плэй-оф. Па выніках першай паловы Мэўс прайгравалі мінус 17. Але да канца матчу яны адбілі гэтую розніцу. Шмат у чым намаганнямі Дончыча, які ў гэтай гульні ізноў аформіў трыпл-дабл. А ў канцоўцы матчу мы пабачылі, як герой у адзін момант можа пераўтварыцца ў антыгероя. Лідар Аклахомы Гілджес Александр, які ў гэтай гульні устанавіў асабісты рэкорд па рэзультатыўнасці ў матчы плэй-оф, набраўшы 36 ачкоў, зрабіў, як выявілася, фатальную для сябе і сваёй каманды памылку. Тандер вялі +1, але Шэй сфаліў на Пі-Джей Вашынгтане, калі той рабіў трохачковы кідок за 2,5 секунды да канца асноўнага часу. Аклахома вымушаная была браць апошні тайм-аут для трэнерскага чэлленджу, але арбітры пацвердзілі фол. Вашынгтон рэалізаваў 2 штрафных, зрабіўшы лік 117-116 на карысць Мэверікс. А апошні наўмысна смазаў, для таго, каб у суперніка не было часу падрыхтаваць выратавальны кідок. Вось так маладосці ў чарговы раз не хапіла вопыту для таго, каб авалодаць сваімі нервамі. У выніку чаго Аклахома прайграла гэтую серыю Далласу з лікам 2-4. Вось так скончыліся паўфіналы канферэнцыі. А гэта значыць, што ўсё бліжэй час, калі мы даведаемся наступнага чэмпіёна NBA. Як лічыце, хто гэта будзе? Пішыце ў каментарах. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуска, падпісвайцеся на нашыя соцсеткі, глядзіце плэй-оф NBA, і хай будзе баскетбол!